Зараз пачынаем выпуск пра хімію увільгатнёнай скуры. Гэта я нахімічыла. Вітанкі! Гэтым відэа я планавала пачаць серыю пра касметычную хімію. І з чаго, як не з простых увільгатняльнікаў, пачаць думала я. Але моўнае пытанне паўстала на маім шляху. Спрошчана. Увільгатняльнікі функцыянуюць для аднаўлення міжклеткавага ліпіднага матрыкса і натуральных увільгатняльных фактараў стратум корніума, а таксама ўтвараюць гідраліпідную плёнку на паверхні скуры, каб паменшыць трансэпідэрмальныя страты вады і палепшыць яе гідратацыю. У адпаведнасці з тым, як мы выяўляем дысбаланс складу стратум корніума, мы мусім звяртацца да аклюзіўных амалентных хімікантных інгрэдыентаў. Что за бздура? По-чалавечу можна? Паспрабую, але не так хутка, як у яе, бо мушу буду патлумачыць кожны тэрмін. Складана разабрацца з хіміяй увільгатняльнікаў ды і іншых касметычных сродкаў без базавай біялогіі скуры. Таму гэтае відэа прысвечана таму, як працуе скура і яе увільгатненне само сабой, без аніякіх сродкаў. Гойда да справы! Скура – гэта вельмі складаны орган. Самы вялікі, дарэчы. У ім некалькі слаёў, шмат структурных адзінак і клетак з рознымі функцыямі. Увесь гэты торт нам патрэбен, каб стварыць бар'ер паміж нашым унутраным глыбокім светам і вонкавым асяроддзем. Дакладней, каб звесці да мінімуму страты вільгаці знутры і адначасова прадухіліць пападанне усялякай вонкавай непатрэбшчыны. Ці, кажучы мовай навукі, паменшыць трансэпідэрмальныя страты вады, а таксама прадухіліць абсарбацыю пабочных рэчываў звонку. Слова трансэпідэрмальны фактычна значыць скрозь эпідэрміс, то бок страчваецца вада, праходзячы скрозь эпідэрміс. Але што гэта за ён? Пачнем здалёк. Паглядзіце, скура складаецца з трох асноўных слаёў: эпідэрмісу, дэрмы, гіпадэрмы. Самы глыбокі гіпадэрма – гэта такі пласт тлушчу. У ім таксама знаходзяцца крываносныя сасуды, нервы. Над гіпадэрмай ляжыць дэрма. Дэрма – самы вялікі слой скуры. У ёй знаходзяцца таксама крываносныя сасуды, але паменей, так званыя капіляры, нервы, валасяныя стрыжні, потавыя і сальныя залозы. Акрамя гэтага ўсяго, утырнутага ў дэрму, яе аснова складаецца з сеткі пратэінавых малекул, калагену і эласціну. Можна сказаць, што гэта сетка як прухкі матрасік, які саму скуру трымае прухкай. Паблытаецца гэтая прухкая сетка, парвецца, расцягнецца, пачне аднаўляцца кепска, і ўсё, ужо ніякае вільгатненне вам не дапаможа ад маршчын. Але мы засяродзімся на іншым, на эпідэрмісе, на верхнім пласце скуры. Запомнім слова эпідэрміс, самы эпічны дэрміс, то бок на самай вяршыні, верхні слой скуры, на дэрмісе. Таўшчыня эпідэрміса прыкладна як таўшчыня паперы. Большасць увільгатняльных сродкаў не дасягаюць дэрмы і гіпадэрмы. Яны працуюць менавіта на эпідэрмісе. Проста таму, што наша скура не прастушка і ўзброеная гістарычнай памяццю эвалюцыі, абараняецца на максімалках ад усялякіх чужынцаў. Нават такіх, як мы з вамі, хто хоча нанесці карысць сваім няшчасным увільгатняльным сродкам. Звычайна крэмы працуюць на паверхні так званага стратум корніума. Усе мы яго і бачым у люстэрку. І менька яго мы будзем увільгатняць. Стратум корніума – самы верхні слой эпідэрміса. Запомніце гэты тэрмін мнеманічным правілам. Стратум корніум страціў корні і на самай паверхні апынуўся. Навукоўцы немудрагелістыя і складнікі гэтага стратум корніума назвалі корніацытамі. Гэтыя корніацытам стратуму корніума біялагічна неактыўныя, мёртвыя. Але ж, як кажуць, яны не заўсёды такімі былі. Корніацыты – гэта ў мінулым простыя смертныя кератынацыты. Так склалася гістарычна, што няспынна ў эпідэрмісе ідзе працэс стварэння малагудога фронту кератынацытаў і выпіхвання старых на паверхню з наступнай іх там смерцю і развейваннем паветру. І так прыкладна кожны месяц цыкламі аднаўляецца наша скура. Па-сур'ёзнаму завуць гэты працэс клетачнае аднаўленне. З узростам аднаўленне запавольваецца, і мы ўсё дальжэй бачым старыя корніацыты на паверхні скуры. Іх так хочацца увільгатніць. Хаця па факту лепей падумаць не пра увільгатненне, тое, што звязана з вадой, а пра паскарэнне клетачнага аднаўлення. Але сёння не пра гэта. На стратум корніуме эпідэрміса мы маем усялякія малекулкі, якія боўтаюцца каля корніацытаў.
Гэтыя малекулкі спалучаюць корніацыты, як цэмент спалучае цэглу. Гэта не я прыдумала, гэта афіцыйная назва мадэлі стратум корніума. Цэгла і цэмент. Калі гэты умоўны цэмент паміж корніацытамі упарадкаваны і з усімі патрэбнымі складнікамі, мы адчуваем скуру даволі увільгатнёнай. Страты вады, натуральна, не занадта хуткія. У складзе гэтага цэмента пераважна ліпіды і тлушчападобныя малекулы, або іншымі словамі алеі. А дакладней, цэраміды, свабодныя тлустыя кіслоты і халестэрыны. Заўважаеце, што ў гэтых малекулах падобнага візуальна? Хто глядзеў папярэднія відэа, як сумясціць несумяшчальнае, ведае пра палярныя і непалярныя часткі малекул і як яны выглядаюць. Вось і ў гэтых складнікаў цэмента паміж карніацытамі мы можам бачыць і буйныя палярныя часткі з кіслародам, азотам, а таксама непалярныя ланцужкі вадародаў і вуглеродаў. Дзякуючы гэтым вельмі буйным і вельмі адрозным часткам малекул, цэрамідаў, свабодных тлустых кіслот, яны арганізуюцца радкамі. Палярныя часткі да палярных, непалярныя часткі да палярных. Атрымліваецца структура, якая завецца ліпідная ламела. Як вы можаце здагадацца, праз яе складаненька прайсці будзе любой малекуле, будь то палярная малекула ці не. І калі нейкая ўсё ж такі пройдзе, дык дакладна пакіне ліпідную ламелу пашкоджанай. Малекулы-сурфактанты і малекулы-эмульгатары маюць у складзе і палярную і непалярную частку, натуральна. Таму яны могуць лёгка сапсаваць ліпідную ламелу. А без яе скура будзе пачуваць сябе няёмка, і вам будзе хацецца яе ўвільгатніць. Хаця праблемка такая з вільгаццю, ніяк не вырашыцца. А трэба неяк зноў пабудаваць правільна арганізаваную ліпідную ламелу паміж карніацытамі. І, як вы цяпер разумееце, патрэбна будзе для гэтага далёка не вада, а ўсё тое, што складае цэмент паміж карніацытамі. У дадатак да цэрамідаў, свабодных тлустых кіслот і халестэрынаў, там мы маем гіалуронавую кіслату, сквален, натуральныя ўвільгатняльныя фактары. Да апошніх адносіцца мачавіна, малочная кіслата, натрыя піралідон-карбаксільная кіслата, ПКА. Хто даўно чытае склады прадуктаў касметычнай індустрыі, можа заўважыць зараз, што вось гэтыя ўсе рэчыва, якія натуральна ёсць у скуры, вядомыя складнікі сродкаў для ўвільгатнення. І гэта добра. Яны могуць дапамагчы аднавіць натуральны змест корніум стратума. І такім чынам будзе выглядаць, быццам бы адбылося ўвільгатненне. Хаця вада як бы і не ўдзельнічала ў гэтым працэсе. Насамрэч, аднавіць арганізацыю структуры корніум стратума цяжкавата, проста дадаўшы цэменту. Так жа, як дом не пабудуеш, кінуўшы цэглу ў цэмент. Але гэта лепш, чым нічога. Таму і задача галоўная для ўвільгатнення захаваць свой натуральны стратум корніум непашкоджаным, а не мазаць яго пашкоджаны новабоннымі крэмамі. Хух, на гэтым сканчаю. Стаўце палец угару, подписывайтеся на канал, дзяліцеся відэа з сябрамі. Запрашаю вас у каментары. Раскажыце, што для вас было новага ў відэа, а што вы ведалі без мяне. Будзем на адной хвалі. Сустрэнемся праз тыдзень. Будзем працягваць увільгатняць і хімічыць. Бывайце!